Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Калі верыць прэс-сакратаркі Александра Лукашенка Наталі Эйсман, то 23 жніўня, я цытую, так званыя мітынгоўцы пайшлі, можна сказаць, на своеасаблівы штурм Палаца Незалежнасці. Ну, зараз не будем да фармулёвак прыдзірацца, так званыя, можна сказаць, своеасаблівы. Але, як вядома, месца гэта не толькі сакральнае само па сабе, але і ў той момант там нібыта знаходзіўся, ну, самі ведаеце хто. Але зараз не пра яго, а пра вось гэты своеасаблівы штурм, своеасаблівасць якога была хаця б у тым, што наперадзе штурмавікоў с цэлай акустычнай гітарай у руцэ выйшаў наперад фронтмен гурта НРМ Піт Паўлаў і заспяваў, вы не поверыце, ну вот просто павінна было штурм вот завершыць перамогай адразу гэта песню «Тры чарапахі». Што сваім учынкам хацеў паказаць Піт Паўлаў, мы сёння і абмяркуем гэта з ім у нашай студыі. Піт Паўлаў, добрый дзень. Добрый день, вітаю ўсіх. Але давайте зараз паглядзім вось гэты момант музычнага гістарычнага штурму, так бы мовіць, своеасаблівага, які трапіў на камеры тых, хто быў побач людзей. Калі ласка. Не чакай, сюрпризов не будет. И не чакай, и не чакай. Фальшивишь? Фальшивите? Не ту ноту взяли. Ну, вось так вось адбываўся гэты штурм, якога так напалохаўся Александр Лукашенко, што нават з аўтаматам у руках прыйшоў разганяць усіх, але да таго моманту, пакуль паспеў прыляцець, то Піт Паўлаў як пацук разбяжаўся ў розныя бакі. Ну, это быў жарт, Піт, але давай з самага пачатку. Першае, што ты там рабіў? І якім чынам у цябе гітара апынулася ў руках? Ну, я, як і мільёны беларусаў, не магу сядзець зараз у хаце, просто фізычна не магу. Вось гэта кліканне в экранчык телефона, яно в нейкі момант вганяе в нейкую дэпрэсію. І все ж таки, калі выходзіш на вуліцу, далучаешься да большай часткі нашага грамадства, адразу неяк вось гэты фон, вось гэты дэпрэсіўны, ён выроўнаецца, і ты адчуваеш сабе нармалёва, ты адчуваеш сабе больш-менш годна і спакойна. Але як так атрымалася? Ты пайшоў ты на мірную акцыю, гітару браў ад пачатку з сабой, ведаў, што будзеш спяваць? Ну, натуральна, я беру гітару амаль заўсёды з сабой, калі хто залезе в мой інстаграм, ён убачыць, што я просто заўсёды з гітарай, таму што мне падабаецца граць на гітары. Вы не поверыце. Ну, гэта дзіўна, конечно, што гітарысту падабаецца граць на гітары. Але, Піт, вот што стала такім штуршком? Вот чаму ты вырашыў, што вот гэты момант, гэта той гістарычны момант, аншлаг сабраўся, што вот я павінен зараз менавіта выходзіць? Ну, калі вы ізноў жа залезеце в соцсеткі, вы ўбачыце, што ў гэты дзень я спяваў разоў 7 ці 8. Гэта было натуральны стан. Просто калі я падышоў менавіта в гэтае месца, я ўбачыў, што вось тут шэсце скончанае. Таму што нам не далі людзей, якія зараз спрабуюць блакаваць горад, якія зараз ствараюць вось гэтую дзікую неразберыху ў горадзе. Я бы назвал это ОПГ, злачынная вот эта групоўка, яны захапілі горад і тэрарызуюць ягоных жыхароў. І вось яны перагарадзілі адну з галоўных вуліц,
і не далі нам прайсці далей. І вось мы наткнуліся на іхныя вось эти шчыты, на всю эту фігню, яшчэ дискотека. Вось. Ну і бачна было, што людзі, якія ішлі ў святочных кашулях, святочным настроі, просто крыху разгублены, тому што яны хацелі ісці далей, тому што далей там нашы прыгожыя менскія мясціны, калі хто не ведае, а украінцы дакладна не ведаюць, што гэта вуліца раней называлася Паркавая магістраль, і там з аднаго боку увесь час паркі, вада, азёра, вадасховішчы. Вось. І людзі хацелі ісці далей, але ім перагарадзілі дарогу. Вось. І я вырашыў для іх сыграць таксама песню. Я б, конечно, хацеў спець новыя песні, але, шчыра кажучы, в такіх умовах, калі няма апаратуры, калі няма магчымасці, звычайна спяваеш вось гэты суперхіт «Тры чарапахі» дзеля таго, каб проста людзі яго падхапілі. Вось. Калі я пачаў абіраць месца, нечакана я ўбачыў, што там ёсць ужо маладыя хлопцы-музыкі. Песню, натуральна, все эту ведаюць, яна даўно стала народнай. Вось. У іх былі таксама гітара, кахун, класнае, дарэчы, беларускае слово «кахун». Вось. І мы выйшлі крышачку з натоўпу, і там была натуральная такая сцэна паміж намі і амапам. І я пачаў граць. Можна казаць, што мы пачалі граць, таму што хлопцы гралі як злажаны гурт. Калі вы паслухаеце гэтае відэа спачатку, там чуваць, што яны вельмі добра граюць таксама. Вось. Я пачаў спяваць, і весь натоўп, натуральна, які мяне чуў, вось недзе метраў на 7 я перакрыкваў натоўп, а далей, натуральна, я не ўпэўнены. Калі я глядзеў відэа, што бачна, што і на 30-40 метраў яны чуюць нас. Можа і на 50. Вось. Натуральна, амапаўцы нас чулі, таму што да іх ад маёй спіны было хіба метраў 8, можа 10. Вось. І калі я дайшоў да трэцяга куплета «Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму», я натуральна павярнуўся да амапаўцаў, таму што вось з гэтым не пагадзіцца хіба не здолее ні адзін амапавец. Ён у сябе там пад шлемам гэтым, я ўпэўнены, таксама трымае, што ён бароніць нашу маму Беларусь. Я ўпэўнены ў гэтым, у кожнай гэтай галаве ёсць гэтая думка. Я звярнуўся да іх і пайшоў наперад. І калі я прайшоў яшчэ некалькі крокаў, я нечакана зразумеў, што яны вось ужо тут побач, і я пачуў, па-першае, я ўбачыў іхныя вочы і пачуў нейкі такі шолах, шэпт такі. Хіба яны ўсё жыццё рыхтаваліся да гэтага моманту, хіба менавіта пра гэта і мы казалі іхныя зампаліты, што вось зараз, вось это ёсць зорная хвіліна. Зараз вось гэтым лычом свіным будуць прабіваць нашы шчыты, і вось гэты чалавек, гэта і ёсць, это небяспека. І таму што я адчуў, як яны крыху прыпаднялі шчыты, і гук вось менавіта гэтых алюмініевых шчытоў. Уже такі звычайны для мяне, я шмат разоў уже яго чуў. Вось. Яны загрукалі шчытамі шчыт аб шчыт. Калі вот іх просто... А яны стаялі на зямлі, яны іх прыпаднялі. І я не зразумеў, што адбываецца. Я ж ніякай небяспекі не прадстаўляю. Але калі я азірнуўся, вось на відэа это ўжо не бачна моманта. Відэа сканчаецца крышачку раней. Калі я азірнуўся, я ўбачыў, што весь натоўп, вот весь, які ёсць, ён пайшоў за мной. І вось гэтыя 5-6 метраў весь натоўп прайшоў. І хіба сапраўды выглядае, што мы ідзем на нейкі своеасаблівы штурм. Вось. І ў гэты момант я зразумеў, што сітуацыя сапраўды можа быць небяспечнай для людзей. І тады я павярнуўся да натоўпа і зрабіў рух рукамі вось такі. І натоўп зрабіў сімвалічны крок тылу. Адзін крок, літаральна, каб проста сняць гэтае напружанне. І тады ўзнікла нейкая такая ціша, і ў гэтай цішы я павярнуўся да амапаўцаў і крыкнуў ім тое, што я хацеў крыкнуць. Не сцыце, пацаны, крыкнуў я ім, таму што мне падалося, што яны сапраўды пералякаліся і што ім, іх трэба супакоіць. Хіба яны супакоіліся, таму што было бачна на тварах цікаўнасць. Мне здавалася, што некаторыя пад этімі сваімі падпявалі.
песню хіба яны таксама ведаюць. І ну, мне здаецца, што напружанне крыху спала. І потым, калі я ўжо сыходзіў, нечакана я ўбачыў, што весь натоўп сыходзіць разам са мной. Это выглядала як бы, ну, катарсіс. Гэта было як бы, вот все, скончылася, і мы свалілі. І мы бачылі, як прыляцеў верталёцік. Ось, дарэчы, ніхто не выстраіў храналогію, таму што вот ва ўсіх ёсць уражанне, што Лукашенко там сядзеў. Вот не сядзеў там ніякі Лукашенко. Вот мы сыходзілі, і прайшоўшы, вот калі мы адышлі метраў на 700-800, у гэты момант мы ўбачылі, все гэтыя людзі, все гэтыя, не ведаю, 200-300 тысяч чалавек, бачылі, як прыляцеў гэты верталёцік. Вось. Ну, а далей вот гэтыя кадры, якія все бачылі, ён выскачыў з аўтаматам, запытаўся, ці ёсць там яшчэ людзі, калі яму сказалі, што не, там няма нікога. Ён выйшаў дакладна на тое ж месца, дзе стаяў я, але на тое месца ён пабаяўся падысці, і ён дайшоў толькі да такога заборчыка такога. Ну, і там вот он крычаў, што вы красаўчыкі. Ну, яны сапраўды былі красаўчыкамі. Менавіта вось яны выглядалі так, як яны і хацелі хіба выглядаць. Як яны глядзяць на себя ў люстэрка, у гэтым чым ва ўсей прыгажосці. Пит, а можно вот я зараз, хоть мы как бы не планавали, а все ж таки попрошу тебе один куплет, хотя бы вот «Трох чарапах» зараз заспяваць. Менавіта «Трох чарапах»? Да, пакуль «Трох чарапах». Потым у нас тут ёсць такі нечаканы сюрпрыз. Пит прыйшоў не з пустымі рукамі, не ў тым сэнсе, што з гітарай, безумоўна, але яшчэ кое-што мае ў руках сюрпрыз. Яго крыху пазней. І зараз вот просто каб даць адчуць вот людзям, якую энергетыку нясе менавіта гэтая песня. Я спяю першы куплет і прыпеў. Прычым прыпеў у нас ёсць у двух варыянтах. Першы, які на альбоме, і другі, які мы зараз спяем на канцэртах. Вы пачуеце два прыпевы розных. Это я кажу для украінцаў, таму што нашы все ведаюць абодва варыянты. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, і жыццё цябе возьме ў пятлю, зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад, ці залезеш у горы, і з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш тады, і сёння, і ўчора наша месца на трох кітах. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ніхто не чакае, і ты не чакай. Дзякуй вялікі. Вось «Тры чарапахі». Калі камусьці падаецца, што гэтыя словы з куплета «Ты не чакай, сюрпрызаў не будзе», кажуць пра нейкі такі настрой, што нічога ўсё адно не атрымаецца. Не. Насамрэч, ты не чакай, чаканне дастала. Вось гэта галоўныя словы. Пит, але ўсё ж такі, ці не маглі ўспрыняць гэтыя вось хлопцы за шчытамі твой рух наперад, твае спевы, як правакацыю, што ты вот правакуеш іх там, ці вот вядзеш за сабой людзей. Это ж магло быць сапраўды ўспрынята так вот, як ты адзначыў, што яны вот чакаюць вот нешта такога, што вот яны рыхтаваліся ўсё жыццё да гэтага вот іх зорнага моманта, як яны тут усіх пакрошаць у капусту. Ці магло это быць ўспрынята як правакацыя? Ты не думаў пра гэта, калі ішоў на іх? Калі я ішоў на іх, я натуральна пра гэта не думаў. Натуральна. Я ўспрымаў іх як публіку сваю. І я ведаю, што большая частка гэтых хлопцаў іх набіраюць з невялікіх мястэчкаў, але такое ядро – это з Валкавыску. Вось. І Валкавыску мы гралі не так шмат разоў, таму што это невялікі горад, зусім невялікі. І там ну, просто фізычна цяжка заграць канцэрты, таму што там фізычна мала людзей, каб сабраць на канцэрты. Але я абяцаю пасля таго, як все это скончыцца, прыехаць у Валкавыск, ці адзін з гітарай, ці мы ўсім НРМам прыедзем і зайграем менавіта ў Валкавыску. Вось. І ведаючы гэтых хлопцаў,
я быў упэўнены, што яны ведаюць гэтую песню. Ну, я был в этом упэўнены. І таму, калі вы паглядзіце на это відэо, там бачна, што ў трэцім куплеце, в гэтым апошнім прыпеве, я крыкнуў менавіта ім разам. Это было зварот да іх, каб яны падпелі. І маё ўражанне, яшчэ раз кажу, там не бачна пад гэтымі чапкамі, не бачна вуснаў, але маё ўражанне, што некаторыя з іх все ж таки падпявалі. Ну так, натуральна, каб не чулі суседзі, але вачыма, і вось гэтым, ну, гэта так званая мова цела. Вось, мне здаецца, што яны падпявалі. Піт, дарэчы, от ты ж сам ВДВшнік. Ну так. Ты ведаеш вот, і гэтых людзей, ты ведаеш, да чаго іх рыхтуюць, ты ведаеш, якія ім думкі закладаюць у галаву. Вось зараз шмат пра тое ж кажуць, што трэба неяк вот зрабіць, каб міліцыя была з народам, каб армія была з народам, там, і гэтак далей. Але ведаючы вот усю гэтую структуру, як ты думаеш, гэта атрымаецца зрабіць? І вот гледзячы на паводзіны тых хлопцаў, якія стаялі перад табой, але за шчытамі. Я магу выказаць толькі маё ўласнае меркаванне. Ну, безумоўна, я і пытаюся. Я лічу, што структура АМАП зараз гэта злачынная структура. Пасля збіцця людзей гэта не першае, не другое, не трэцяе, не пятае, не сёмае. Гэта структура створаная з адной мэтай, каб біць хіпстараў, дзяцей. Вы памятаеце, як жонка Завадская атрымала пастаўлены удар в сківіцу атамонаўца, менавіта атамонаўца яна атрымала пастаўлены недзе ў спортзале удар баксёрскі в сківіцу. Гэта была проста хрупкая жанчына, стаяўшая з партрэтам свайго зніклага мужа. Вось. І пасля гэтага вось гэтыя пагоны, вось гэтае все, гэта проста форма злачыннай арганізацыі. Яна мусіць быць разагнана. Все, хто даваў прыступныя загады, злачынныя загады, все, хто вызначыўся асабліва, мусяць натуральна абавязкова быць асуджаны. Можа быць, потым, калі наша грамадства вырашыць, што іх зашмат, што яны не ведалі, што тварят, можа будзе нейкая амністія. Але на ўзроўні суда мусіць быць дадзена прававая адзнака гэтага. Таму што калі б мне далі магчымасць у гэты момант са взводам сваіх хлопцаў абараніць людзей, мы бы проста іх расстралялі як бешаных псов проста в гэты момант. І магу вас заўпэўніць, што вось гэтыя савецкія дэсантнікі ўсё ж такі былі крыху іншымі. Вось таму з імі нічога не атрымаецца. Настроі ментоў я нечакана даведаўся з зусім нечаканага месца пра настроі звычайных ментоў. Я вам распавяду яшчэ адну гісторыю, хіба яна вам спадабаецца. Нават дзве. Першае, я хожу тренироваться в спортовой зале, займаюся барацьбой, боксом, ММА, вось, з маладымі хлопцамі. І вось зараз амаль все спортовыя залі, і туды вельмі шмат хадзіла вось гэтых спецназаўцаў, асабліва афіцэраў, каб тренироваться с сапраўднымі спартоўцамі, не со сваімі этими тюфякамі з этих вёсак, а со спартоўцамі, з барацьбітамі, з боксёрамі, з сапраўднымі спартоўцамі. І вось зараз амаль все спартовыя залі адмовілі міліцыянтам, любым міліцыянтам в праве хадзіць да сабе просто. Ім было абвешчана: тренируйтесь где хотите. У нас вы тренироваться не будете, потому что большасць залаў яны не дзяржаўныя, яны фінансуюцца самімі спартоўцамі. Вось. І зараз гэтыя людзі пазбаўлены такой магчымасці. Это першая такая рыса. А другая, я атрымаў нечакана, калі граў канцэрт на пікеце БТ. Я пачаў граць на пікеце БТ, сыграў некалькі песень сваіх. Там была даволі складаная сітуацыя, таму што усіх людзей гэтага пікета падзялілі вуліцай Макаёнка. Хто прыйшоў раней, стаялі побач з тэлевізіяй, не ведаю, чалавек, хіба 100. Гэта былі амаль все супрацоўнікі БТ. А на другім беразе Макаёнка стаялі людзі, якія прыйшлі іх падтрымаць.
іх таксама было хіба 100. Можа крыху болей, можа крыху меней, але вось гэта я кажу пра парадак. Вось. І калі я пачаў спяваць, на тым баку таксама быў нейкі гітарыст. Вось я пачаў спяваць, это быў такі дзіўны досвед для мяне, таму што музыкі ведаюць, што вось гэтая адлегласць 30 метраў, яна фатальная для звычайных людзей. Людзі звычайна, калі пачынаюць спяваць разам на такой адлегласці, яны пачынаюць губляць адно аднога. Яны пачынаюць спяваць няроўна. І каб выраўнаць іх, я пачаў скакаць у рытм музыкі, адбіваць кожную долю скокамі. А гітарысту пракрычэў акорды песень, каб ён ведаў іх папярэдне. Вось. І ён, гледзячы на мяне, успрымаў это як рухі дырыжэра, ён граў на тым баку, а мы спявалі і гралі на гэтым баку. Вось праз два берага вось гэтых, каб пазбегнуць вось гэтай затрымкі. І пасля першай песні да мяне падбеглі дзяўчынкі з БТ і кажуць, там Олег Хоменко прыйшоў падтрымаць нас, але яго не пускаюць. І яны падышлі да галоўнага міліцыянта, майора, які кіраваў гэтымі людзьмі. Я хіба зараз яго падстаўляю, але не страшна. Вось. І яны падышлі да яго, кажуць, пусціце Хоменка, аднаго чалавека. І ён ім кажа, хай да мяне падыдзе вось гэты спявак. А я, надо сказаць, вуліца была перакрыта, там ніхто не ездзіў, і я, спяваючы песню, каб быць бліжэй да пратэстуючых, пераходзіў палову вуліцы, па ходніку, падыходзіў да турнікетаў, каб не 30 метраў было, а 15. Вось. Я думаю, што зараз вот што ён мне скажа. Хіба арышту не будзе? Таму што яно не выглядала, вось эта сітуацыя не выглядала неяк, так страшна. Я падышоў да яго, вось, і ён зірнуў мне ў вочы, апусціў, у яго была процівакавідная маска, чорная, прыгожая такая. Я ўбачыў перад сабой вельмі моцнага, дужага, прыгожага чалавека з прыгожым чыстым тварам, знаёмым тварам. Але ён быў у форме, і я не мог атаясоміць, хто гэта. Вось, і ён кажа, вы мяне пазнаеце? І я ў гэты момант зразумеў, што хіба мы з ім валтузіліся на дыване барацьбітоўскім, што мы ходзім в адзін спартовы зал. Вось. Але я не ўпэўнены быў на 100%. Я кажу, я натуральна кажу, так, я вас пазнаю. Ён апусціў маску ізноў на твар і кажа, даволі гучна ўжо для ўсіх, не парушайце, калі ласка, правілы дарожнага руху, кажа ён мне. І тады я голасна кажу для ўсіх, не парушайце, калі ласка, правілы дарожнага руху. І потым я кажу, а Хоменко? Ён мне кіўнуў, і я паклікаў Олега Хоменку, і Олег перайшоў на наш бок. Вось, і гэта амаль мальба ў ягоных вачах для мяне вельмі характэрна. Хіба большая частка міліцыі просто не хоча быць атаясамляцца з АМАПам, з дзеяннямі АМАПа. І гаёвыя даволі часта сабе паводзяць вельмі тактоўна і размаўляюць зараз не так, як яны раней размаўлялі. Каб всім сваім відам паказаць, што вот мы выконваем звыклыя свае абавязкі ментоўскія, якія, в прынцыпе, патрэбны нам усім, але мы не з гэтымі дзеячамі. Мы проста міліцыя, звычайная міліцыя, якая б хіба хацела быць звычайнай паліцыяй і проста займацца сваёй паліцэйскай справай. Вось для мяне адказ. Яшчэ адзін адказ пра ВДВшнікаў. Я не ведаю, ці бачыў ты, Зміцер, сам, што вось на мінулую нядзелю ВДВшнікі, па-першае, весь час пачалі выходзіць, не так давно было свята ВДВ, 2 жніўня, і яны все выходзілі ізноў жа выходзілі в сваіх беретах і цельняшках і з плакатам ВДВ з народам, каб паказаць, што яны не з імі. І калі стаяў першы раз натоўп на пляцы Незалежнасці, яны зрабілі такі ланцуг, вялізны ланцуг, яны крыху вышэйшыя за звычайных людзей, яны на вышэйшыя прыступкі стаялі і зрабілі такі абарончы ланцуг. Было прыемна мне за маіх
калегаў по войску. І гэта, канешне, все больш маладыя хлопцы, чым я, потому что я служыў яшчэ в ВДВ, якое было в Савецкім Саюзе на самым канцы. А яны, упэўнены, все служылі ўжо в ВДВ ў Беларусі. Але яны хацелі сваім відам паказаць, што вось гэтая служба не ператварыла іх вось гэтых садзістаў, жывёлаў, што яны просто салдаты, ну, салдаты гэта яшчэ не клеймо пазору, разумееце? Салдат, ён патрэбен пэўны момант, каб бараніць сваю радзіму, і вось гэтыя десантнікі паказалі, што яны не з гэтай уладай і не з гэтымі козламі. Піт, у нас не так шмат часу до заканчэння эфира, таму давай мы все ж таки той сюрпрыз, з якім ты прыйшоў, ну, апроч свайго расказу о падзеях, сюрпрыз, які ты падрыхтаваў, можа быць, яго зараз і прадэманструем нашим гледачам і слухачам. Калі ласка, новая песня ад Піта Павлова. Песня мае назву «Точыць». Вільготную сцежку на твары долу збягае сляза. Губляюцца брысы, дзіцячыя мары, думкі вяртаюць назад. Паглядзі, вось так сустракаюць нас на мяжы былыя сябры. І ты яшчэ верыш, што ўсё гэта жарты, што ўсё будзе як заўжды. А я хачу верыць, што гэты дзень не стане чарговым днём. Шэрагу шэрых, пазбаўленых сэнсу, забітых лухтою, а потым мы ўсе памрэм. Кропля да кроплі, струмень струменю, точыцца каля. Не вывернуць колы, моцна трымае пракрастынацыя. А я просто веру, што гэты дзень не стане чарговым днём. З шэрагу шэрых, пазбаўленых сэнсу, забітых лухтою, я веру, ты можаш пачаць. Ты можаш сысці з каляі, ты можаш пачаць. Мяняць законы гульні, ты можаш пачаць. Ты можаш сысці з каляі, ты можаш змяніць законы гульні, ты можаш пачаць. Точыць вільготную сцежку на твары, долу збягае сляза. Прагаворана, прапета, абмеркавана, зафіксавана абзац. А я просто веру, што гэты дзень не будзе чарговым днём. З шэрагу шэрых, забітых лухтою, згублены в часе, згублены в свеце. А я просто веру, што гэты дзень не будзе апошнім днём. Што будуць яшчэ і вочы, і ранкі, і вочы твае, і толькі потым мы памрэм. Дзякуй вялікі. Ну вось новая песня ад Піта Павлова і адразу Лілія Благоева. Дзякуй, Ольга Потапова, выдатна. Ігор Мельнікаў, хачу МП3, выдатна. Дзякуй, Піт Павлов. Піт, ўсё ж такі, мы прывыклі, вот калі прыгадваць там ранейшыя часы, там такія словы, там спорт па-за палітыкай, там творчасць, творчыя людзі там не лезуць у палітыку. Ўсё ж такі, у палітыцы ці не, вось павінны творчыя людзі, спартоўцы тыя ж самыя, ну я не ведаю яшчэ хто, можна ж напрыдумваць, хто яшчэ там з якіх галінаў там мастацтва, там і культуры, там ці яшчэ якой, што яны па-за палітыкай. Па-за палітыкай ці не, вот нам варта усім быць для того, каб пісаць песні, маляваць карціны, скакаць у вышыню, там біцца на рынге? Ну, у меня есть отказ на это питание. Есть довольно обмежаванные сферы человечей деятельности, мастацкой, где можно заставаться поза политикой. Например, робить фотоздымки жемяры, насякомых, кветок. Вот тут можно
паспрабаваць буслоў прыгожых, там, не ведаю, краявіды, можна паспрабаваць застацца па-за палітыкай. Хіба можна напісаць верш? Ну, я не ведаю, я цябе пераб'ю, я ведаю выдатнага фотамастака, назову так нават яго, Сергей Плыткевич, які пастаянна фотаграфуе там нешта ў лесе, там лясы, звяроў, Белавежскую пушчу, азёры, ўсё такое. Ну, на плошчы ён быў таксама. Не, чакайце. Я кажу, я зараз спрабую акрэсліць сферы мастацкай дзейнасці, дзе ўсё ж таки можна паспрабаваць застацца па-за палітыкай. Напрыклад, можна пісаць вершы пра чыстую фізіялогію, напрыклад, здымаць такое порно, кіно, дзе не будзе, акрамя фізіялогіі, практычна не будзе атачэння, жыцця, вось, у такіх інтэр'ерах, ну, чыстых інтэр'ерах хіба, у белых пакоях, на белых прасцінах, вось, вершы, ну, таксама можна абмежавацца чыстай фізіялогіяй альбо, ну, паходамі в лес, да возера, дыхаць паветра, хаця ўжо, напрыклад, дыхаць паветрам на поўныя грудзі, таксама это ўжо метафора, яна ўжо затасканая палітычная метафора. І вольнае паветра гэта ўжо даволі даўно в нашай краіне гэта метафора супраціву. Вось, і гэтых сфераў, іх вельмі мала. І спартовец, які бароніць, ну, вышэйшых сваіх праявах, бароніць звычайна колеры свайго сцягу, ён адразу ж, от першае, што ён робіць, ён натыкаецца на гэтую, в нашай краіне, на вось гэтую супярэчнасць, што ён хацеў бы узняць над сабой чырвона-белы сцяг, а ягоныя трэнеры, масажысты, усе гэтыя людзі, якія засталіся ў спорце і атрымліваюць дзяржаўныя вось гэтыя грошы, яны патрабуюць ад яго ўзняць іншага колеру сцяг. Вось, і некаторыя са спартоўцаў, іх вельмі мала. Я кажу пра чэмпіёнаў высокага гатунка, алімпійскіх і гэтак далей. Яны ўсё ж такі знаходзяць у сабе сілы узняць чырвона-белы сцяг і спяваць, ну, адпаведныя гімны, калі гэта трэба. Але там таксама, разумееце, наш спорт высокіх дасягненняў, алімпійскі спорт, ён на 100% кантралюецца дзяржавай. Вось спартоўцаў возіць дзяржава на спаборніцтве і гэтак далей. І таму для іх это выбар проста тупа займацца спортам высокіх дасягненняў ці займацца аматарскім спортам, трэніраваць дзетак. Вось, тут таксама, ну, цяжка ад іх патрабаваць, ну, хаця б вонкавага выгляду. Вось. Тым не менш, я для сабе ўсё даўно вырашыў, я ніколі не пішу агітак, ніколі, просто не магу напісаць тупую агітку, але у мяне вельмі акрэсленая моя палітычная пазіцыя праз усё жыццё. І нават калі мне напісалі з Польшчы, а чаму вы не зрабілі зварот вось такі, ну, вот як робяць селебрыці, выходзяць і прамаўляюць звароты, ну, як, напрыклад, Алексіевіч зрабіла. Я быў нават збянтэжаны і разгублены, таму што у выпадку Алексіевіч ей трэба было рабіць гэты зварот, каб паказаць сваю пазіцыю. А ў маім выпадку любы мой зварот выглядаў бы штучнай кан'юнктурнай фігнёй, таму што мая пазіцыя настолькі акрэслена, што это хіба ўжо акрэсцена, разумееце? І таму мне мой зварот вы бачылі вось на пачатку гэтай праграмы, і гэта мой зварот. Я просто граю на гітары і больш нічога. І спяваю песні. Я яшчэ раз падкрэслю, в маіх песнях, ну, хіба ніколі няма вось так наўпрост нейкіх такіх крычалак. Хаця некаторыя ўсё ж такі песня ператварылася ў палітычную, а песня не пра гэта. Дзякуй вялікі. Піт Паўлаў. І гэтым усё сказана. Зміцер Лукашук і Піт Паўлаў, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, прыгадалі, як Піт штурмаваў, так бы мовіць, з гітарай і песняй Палац Незалежнасці, чаго не было на самой справе. Дзякуй вялікі, Піт. І вам дзякую.